Надзея Ясьмінска, круглыя казкі. Краіна дзяцінства. Жыў на свеце кароль. Ён пачаў кіраваць краінай вельмі рана, яшчэ маленькім хлопчыкам. Ягоны бацька загінуў у бітве. І яму адразу давялося вучыць правілы і законы, удзельнічаць у радах і парадах. Потым у каралеўства прыйшла вайна. Вораг адступіў, але пакінуў пасля сябе руіны. Юны кароль разам са сваім народам адбудоўваў дамы і брукаваў дарогі. Мінула шмат гадоў. Краіна квітнела і даўно не ведала бедаў. Кароль ужо меў унукаў гарэзаў, ахвотна гуляў з імі, сам правіў іх зламаныя цацкі. А ў вольны час вырабляў фігуркі розных птушак і звяроў. Што яшчэ трэба для шчасця? Але кароль не адчуваў сябе шчаслівым. Яму чагосьці не ставала, і аднойчы ён зразумеў, што прапусціў нешта важнае – сваё дзяцінства. Такая выпала яму доля, ён проста не паспеў пабыць дзіцём. Кароль усклаў карону на галаву старэйшага сына, узяў паходны вузельчык і выправіўся ў дарогу. Калі яму сустракаліся якія малыя, кароль рабіў для іх паветраных змеяў, птушачак з саломы, берасцяныя караблі. Дзеці натоўпам бегалі за добрым майстрам, але нават не здагадваліся, хто гэты чалавек. Аднаго разу кароль зайшоў у бязлюдную мясціну. Доўга блукаў і раптам заўважыў дымок з коміна. Ля высокай сцяны, што ўся зарасла шыпшынай, стаяла невялікая хатка. На ганку сядзеў сівы дзядок, ды такі стары, што кароль побач з ім выглядаў хлапчуком. «Вам не нудна жыць тут, у самоце?» – запытаўся ён у дзядулі. «Няма калі нудзіцца», – адказаў той. «Працы досыць. Я вартую цацачны рай». «А што гэта?» – здзівіўся кароль. «Месца, куды трапляюць кінутыя і зламаныя цацкі, лялькі, жаўнерыкі, плюшавыя мядзведзі. За імі трэба прыглядаць, памагаць ім. Але я ўжо не малады, стаміўся. Можа, будзеш вартаўніком замест мяне?» Кароль падумаў і пагадзіўся. Тады дзядуля перадаў яму ключ, расказаў, што да чаго, а потым сушоў. Новы вартаўнік адразу ж накіраваўся да сцяны і знайшоў у зарасніках шыпшыны круглыя дзверы. Што хавалася за тымі дзвярыма? Вялізная паляна, дзе ляжалі цацкі. Шмат было паламаных. Лялька без рукі, кот з падраным вухам, мяч, які садзьмуўся ў блінец. Балюча было глядзець. Кароль знайшоў у хатцы прылады, клей, паперу, ніткі і ўзяўся за працу. Ён правіў цацкі з ранку да вечара і аднаго разу так захапіўся, што пакінуў дзверы прачыненымі. На паляну нясмела зазірнуў незнаёмы хлопчык. Кароль убачыў яго і схамянуўся. Былы вартаўнік загадаў не пускаць сюды дзяцей, але хлопчык выглядаў такім сумным, ён быў не падобны да тых, хто ломіць цацкі. «Хочаш мне памагчы?» – запытаўся ў яго кароль, і хлопчык узрадаваўся. «А можна? Вось здорава!» Разам яны шылі, латалі і ляпілі. Пад вечар хлопчык пайшоў, але наступным днём вярнуўся з сястрычкай. Кароль не пярэчыў. Дзецям так спадабалася, што яны затрымаліся амаль да ночы. «Час ісці да хаты», – сказаў ім кароль. «Вашыя бацькі ўжо хвалююцца». «Няма ў нас бацькоў», – ціха вымавіў хлопчык. «І хаты няма таксама, і нават цацак. Не ганіце нас, калі ласка». «Дык вы сіроты? І колькі вас тут?» «Нямала». «Тады прыводзь заўтра ўсіх». Уранку ля дзвярэй чакаў цэлы натоўп. Дзеці з радасцю ўзяліся працаваць, а кароль частаваў іх печывам і бавіў казкамі. Потым яму ў галаву прыйшла цудоўная думка. З сваімі памочнікамі ён пачаў будаваць каляровыя драўляныя хаткі, пракладваць сцежкі і садзіць фруктовыя дрэвы. На такіх вулачках можна было прыгожа расстаўляць цацкі, але знаходзілася месца і для людзей. Неўзабаве цацачны рай ператварыўся ў маленькае каралеўства. Беспрытульныя сіроты сталі там жыхарамі і аднагалосна назвалі вартаўніка сваім каралём. І той нарэшце адчуў сябе сапраўды шчаслівым. Няхай на ягонай галаве была карона з фольгі і гузікаў. І што з таго? Цяпер ён жыў у краіне,
якую так доўга шукаў, краіне дзяцінства.